Рыхтаваць пуцеправод да рэканструкцыі пачалі яшчэ ў 2017 годзе, але па сутнасці Кобрынскі мост пабудавалі занава. І ўвесь гэты час рух па ім не спыняўся. Работы ішлі ў два этапы. Спачатку побач са старой канструкцыяй узвялі новую частку пуцеправода, на якую перавялі транспартны поток. Потым быў дэмантаж старога моста і укладка на яго месцы новых бетонных бэлек. Будаўніцтва вёў мостаатрад нумар 58. Работы павінныя былі скончыць у ліпені, але адкрыць другую палову моста здолелі ўжо ў сярэдзіне мая. Мостабудаўнікі кажуць, што якасць ад апярэджання графіка не потерпела. Перед пуском движения государственное предприятие «Белдорнии» провело испытание путепровода, обследование испытания. Результат положительный, путепровод соответствует проекту и всем нормам, несет нагрузку, поэтому бояться нечего, все испытано, все соответствует нормам и проекту, можно пользоваться. Працы на аб'екце яшчэ ідуць. Трэба зрабіць пешаходныя дарожкі, абсталяваць падземны пераход і добраўпарадкаваць навакольную тэрыторыю. І для руху пешаходаў гэтая палова пуцеправода пакуль закрытая. Але галоўнае, што праблема транспартных затораў у гэтым месцы будзе вырашаная. Валентин Бойко, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».